Елкі, піхты, хвоя — ад выбару разбегаюцца вочы. Многія беларусы стараюцца набыць сімвал Новага года загадзя, каб не купляць тое, што засталося. Вызначыцца вельмі няпроста. Поліпрапіленавыя, літыя, змешаныя, сінтэтычныя і жывыя. Вось такі заснежаны варыянт падабаецца многім. Цэны на штучныя елкі ад 50 рублёў. Ёсць і жывыя ў кадках ад 69 до 180. У адрозненні ад елкі зразной, такая будзе стаяць гадамі. Кожны год вытворцы павялічваюць асартымент. Прадаўцы тлумачаць: літая елка — тренд сезона. Мадэль хоць і самая дарагая, затое самая рэалістычная. Яна не гнецца, не ламаецца і не абсыпаецца. Сваю елку трэба выбіраць не толькі па кошце, прыгажосці, але і па паху. Хто жадае навагоднія святы, як у дзяцінстве, з пахам елкі і мандарынаў, таму за пакупкай лепш ісці на елачны базар. У Гомелі на вуліцы Карповіча 28 ён ужо працуе. З 20 снежня адкрыюцца дадатковыя лакацыі. Хвоя таксама ўваходзіць у навагодні асартымент. Дрэвы на гэтай плантацыі будуць прарэжвацца і пойдуць на продаж. Цана на зрэзаныя елкі і хвою ад 10 рублёў і вышэй. Самастойна здабываць у лясным масіве ялінку вартавыя лесу не рэкамендуюць. Незаконна здабытае дрэва абыдзецца нашмат даражэй — ад 5 до 30 базавых велічынь штрафу, а гэта да 1260 рублёў.